Controls. Audio. Main volume. Audio. Добрый вечер. Добрый вечер всем. Вітаю, Берлінер. У нас сьогодні на повному серйозі на п'ятнічний стрім перемогла My Little Pony A Maritime Bay Adventure. Как вы ведали, там цілий набор гулін по My Little Pony. Не гуляў ні одну, не еду нічога по франшызе. Зараз будем разбирацца, ці ёсць у My Little Pony увогуле, так будем ацэньваць, ці нармальная гэта гульня. Бо яна трохі была так, як жарт дана. Блин, нешта заглосна. Музыка амаль не чуйная, а галасы глосна. Давайте, можа, галасы зацішым. Audio. Music voices volume. Audio. Можна нават яшчэ не. Voices volume. Sounds volume. Мне падаецца, будзе Voices глосна. volume. Галасы? Audio. Controls. Audio. Ну, ужо лепей. Settings. Зараз яшчэ трохі пагляджу за гукам на гэты момант. Ну так, музыка амаль ніякая. Калі нешта гаворыць, то Exit. падскоквае вельмі моцна. Розніца ў 3-4 разы. Спрабую трошкі зацішыць яшчэ. Settings. Audio. Voice sound. Voices volume. А, гэта галасы ў меню, зразумеў. Menu voices volume. Вось. Вось гэта. Audio. Ну, так уже лепей. Падаецца, зараз будзе нарм. Добра, паехалі. Чаканні літаральна ніякія. Я толькі трохі па трэйлеру і па некалькім трэйлерам выглядае так, быццам бы там паўнавартасная гульня. Наколькі паўнавартасная невядома. І я так разумею, яна збольшага па тыпу як візуальная навелла і набор міні-гулін. Прыкладна так. Калі нехта ў чаце разбіраецца за гісторыю, говорите. And as long as harmony lasts among unicorns, Pegasi, and earth ponies, its light will brighten the skies of Maritime Bay. Окей. Одразу нешта дрэннае здарылася. But there is one young pony who will always be ready to help us all. I'm awake. I'm awake. Hold on. Where is every pony? At Main Street from Прапанаваў Вульгарес. Адзін раз закінуў проста праверыць, але скончылася вось так. Хто прапушыў яе, гэта ўжо іншая гісторыя. Так. Добра. Мы можам бегаць. Цудоўна. Можам скакаць. Мне ёсць нейкае паскарэнне яшчэ, не? Вы думалі, тут усё проста? Не, не халеры. Зараз будзе. Вітаю. Вітаю. А тут нейкае ўжо адразу. Вы паглядзіце на яго. Пухнасты. my bag. That bunny took it. Так, пачакайце-ка паведамленне. Агнямёт? Я не ўпэўнены, што на хоць якую. Гульня трошкі не пра гэта. Не, можа тут ёсць агнямёт сяброўства, вось гэта ўсё, я ж не ведаю. Так, дайце-ка мне момант, я зараз паведамленне трошкі прыбяру, бо будуць перашкаджаць. Так, і яшчэ. Зараз разбяремся. Выглядае пакуль, я думаў, што гэта будзе паўнавартасны платформер, пакуль я бачу, што ён проста такі як паўсайд-скроллер такі. Паглядзім, што далей будзе. А ну, пухнасты, давай, аддавай маё. So sneaky. Maybe. Ага, у нас ёсць магія яшчэ. Ачмурэць. With my earth pony magic, I can make plants and flowers grow. Press this. Угу. Ды мы ж Гаррі Поттер. Толькі паняшавы варыянт. Aha! I just have to reach that spot. Так. Куды ён там збег? Куды, добра.
Я спадзяюся, ва ўсіх усё добра. Sweet. Каму цікава, ужо ёсць доступ да бязглуздзіц новых па The Long Dark. Даступна ранні доступ абсалютна вольны, хто заўгодна можа скарыстацца, ён даступны на кофе. Апошні пост. Ужо можна паглядзець. Suited up and ready to celebrate. У чат яшчэ будзе падаць спасылачка, калі не бачна там раней яна выпала, і на час часу будзе падаць яшчэ ў чатку, я буду нагадваць. А мы ідзем наш заплечнік даставаць. Still Bright House. I still can't believe we live in this magical place. Так, мы дайшлі да маяка. Пухнасты. Табе кабзда. Даваўся зноў. Пакуль што проста зорачкі збіраю, навошта не ведаю, паглядзім. Вельмі простенька, нічога такого. Сюжэт адразу нам намекнулі, што нешта будзе за гэтым маяком адбываецца, і дзесьці усе зніклі. Окей. Shimmerling, it's you. Wow, you're really Хто ведае за сусвет увогуле My Little Pony? Ёсць хто разбіраецца? sorry. I don't speak butterfly. Follow the Файны button хоррор, я to згодна. find your next steps. Ляцім за ёй. Добра. She wants me to follow her. Gotta get going. Ага, трэба паспяваць, бо збяжыць. LJ Пінкі, я нават не ведаю, хто гэта. Хто шарыць за чатку, калі ласка, гаварыце мне, што ўвогуле адбываецца, хто мы такія. Мы ёсць у асноўнай гісторыі. На Хайрікс адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі, Nine Ravens. І ўвогуле, так, вітаю ўсіх. Вітаю Люсівель, вітаю Nine Ravens. Вітаю Рэгана. Ужо павітаўся, але ж яшчэ раз. You're still here? You better hurry. Maritime Bay awaits us. I know. It's this way, right? It sure is. But the bridge is broken. We could recycle it with our unicorn powers. Recycling magic. У нас ёсць магія. Добра. Remember where I left my tools? Unicycling Magic. Could you help me find them? I'm on it. Я думаю, што гэта дзяўчынка, я не ўпэўнены. Навадзел нейкі, ну, можа, новы сезон. Great. Я не ведаю. 2 more to go. У нас мясцовасць Maritime Bay. То бок гэта нейкі яшчэ ёсць лакацыі розныя, гарады, а так можа ёсць падзел. Што мы павінны зрабіць? Enough glitter and macarons. Ага. Anything can be unicycled. Добра, нам патрэбна яшчэ прадметаў пазбіраць. Кане яны больш квадратнымі робяць, добра. О, Perfect. можам проста ісці туды, куды бабачка ляціць, і туды і трапім. Шымерлінг. Нейкі. Шметтерлінг. Угу. Магіі больш. О, вы паглядзіце. Вось хто адпачывае ўжо на выходных. А мы можам пачыліць просто. У нас есть кнопка пачыліць. Зараз я шукаю яе. Не? Нешта недахоп у мяне кнопак. Агнямёта няма, пачыліць кнопкі таксама няма. Press this button to shake the tree. Don't forget to pick the goodies. Окей. Дрэва, хоць сюды. Got them all. Time to take them back to Izzy. Thank you, Sunny. You're a bridge saver. Now you can unicycle anytime you find tables like these. Thanks for the help. I'm still figuring out this magic thing. Гугл не ціхі. Добра. А справа ў тым, што гэта максімум. When you find a crafts table to unicycle it. Давайте-ка я паспрабую яшчэ, можа, нешта зраблю. У гульні вельмі глосна былі музыка сама. Так. Слухайце, гэта рэальна максімум. Я трошкі зацішаў голас у меню, бо я напружваў. Main music voices volume. Sounds volume.
спецэфекты таксама я падвышу. У меню дакладна раздражняе толькі, як яно каментую на кожны раз націсну, і вам, калі ласка, паслухаць на гэта і ўсё. Things were way tougher before magic. Now with a bit of Галасы павінны стаць грамчэй, і агульна трошкі зусім грамчэй, это Should I максимум. say Unithing? Гуляць у такія гульні лічыцца за фуры тэматыку? Я не ведаю. Я не разбіраюся. Магчыма. Не ведаю, трэба... Ёсць спецыялісты ў тьютары, трэба спытаць. Kept him waiting for a while, and he has a thing for punctuality. There you are! I've been looking all over for you. You're the only one left. Left? В сенсе? Do what? To train your shepherd skills. The new greatest tradition at Maritime Bay Day, the Bunny Herding Classic! Ага, Do I пухнастиков have збираем. to? I kind of feel bad for the bunnies. The bunnies love it. They tell me all the time. See? Okay then. Пухнастая, смешная. Well, some bunnies kept hopping away to Main Street. 3 bunnies are still missing. Добра. Couldn't have gone far. Пакуль... I need you to catch them for me, will ya? They'll hop away from you. Chase them all the way back here. You got it. On my way. Спадзяюся, яна не будзе па тыпу толькі збіраць нам. Ну, паскакаць далей цудоўна, але пакуль, ну, ўсё вельмі проста. У сэнсе геймплея. Не, я нічога такога звыше не чакаў, але ж ўсё ж таки бывае вельмі па-рознаму. Мы можам... Sweet. Палепшылі домик. Добра. Пухнастикаў трэба сабраць 3 штукі. А ці павінен я... Ага, гэта мяне не датычыцца. Ці павінен я іх загнаць дакладна, вось, прывесці. Ага, так, я дакладна іх павінен завесці да яго. Давай тады. Ты таксама ідзі. Ёсць. Не та ітерацыя, яны не антрапаморфныя. Антрапаморфныя. То бок, яшчэ трошкі і ўжо ўсё. Мы ў зоне рыска, так? Well done, Sonny. Можа, You занадта clearly актыўна got some будзе, herding але skills. яшчэ They раз. won't be ready until you feed them. Зараз ён Find some скончыць. carrots and come back before they get antsy. Спадзяюся, баланс нармальны гука, бо мне рэальна яны перашкаджаюць, калі пачынаюць гаварыць. Я ўсё ж таки цішэй зраблю. У самой гульне гукі вельмі ціхія, а гавораць яны вельмі напружваюча, глосна. Voices volume. Мне нават перабівае. Гэта літаральна так яна Remember that збалансавана па garden up гуку. the hill? Я There тут should be a нічым не few carrots дапамагу. there. Так вось. Ёсць, з'явіліся бясплатныя, яны ўсе бясплатныя, з'явіліся бязглуздзіцы новыя па The Long Dark, яны ў вольным доступе, іх можна паглядзець, але пакуль даступны толькі па спасылцы. Спасылку можна пабачыць на кофе, нічога рабіць не трэба, просто заходзіце, націскаеце спасылку, пакуль тэстую, як увогуле гэта працуе. Вось, і ўжо ў доступе, і заўтра павінна быць з раніцы ўжо і ў агульным доступе проста на ютубе. Так што, калі вам цікава, калі ласка, глядзіце. Ну што, ты We гатоў? might make a bunny herder of you after all, right, guys? Мы прынеслі пухнастикам ежы. Welcome to the official boot camp for the herding competition. The goal is simple. У гульне Bunnies into там the ёсць pens. нават мультиплеер, каб вы разумелі, і там свае міні-гульні. And watch out, the goalpost will change sides. Are you ready to herd some bunnies? Я так разумею, што ў нас таксама будзе набор Bunny міні-гульняў. time! 3, Ага, ёсць арка, дзе яны антрапаморфнымі становяцца. go! Не халеры бавіны. Ага. Збіраем. Прадзяўбалі ўсё. Давай. Ну, нормалёк.
За это запаволивает. Ну, вы поглядите. Пайшоў геймплей. Мы как пониже мы. Эй, вы двое. Очмурили? Трое. Ходите сюда. Тут бот не зразумеў, дзе ён апынуўся. Боты нават тут. Не паспяваў паесці? Я не памятаю, колькі па памерах, мне падаецца на больш. Ну, гэты бягучыя бязглуздзіцы больш, чым папярэднія. Ну, один збег. Вы очмурили? Пухнастые. А ну, ходьте сюды. Ты пайшоў. А ну, забег. Не-не-не, вы разбегліся. Пошли со мною. Ды... Вы думаете, тут просто? Ось. Нарешті. Это вам не Dark Souls гуляться. Это же задается трусы. Так, Амаль Золан Дарк. Ну, вы поглядите, что они робят. Пухнастые. Собрались и вышли. Я вам усім покажу. Не. Час. Усё. Это вам не жарты жартовать. Whoa, not bad, Sonny. Not bad at all. This year might be actually competitive for once. Great! Main Street, here we go! Лундарка до халеры часу, але ж для бязглуздзіцы яно даволі складана нарызаецца. Should we help him? Nope, I put them here and I'll take them back. Ah! I think he's okay. He's so good at it. Ну, мне падаецца, наш маяк нешта дрэнна працуе. Зараз все дрэнна скончыцца. Heart of the Maritime Bay, Phillies. Welcome, every pony. Do you want to see a fabulous spectacle? Sure. Yes, we do. Then you can't miss the Pip Pip Parade. Hooray! The whole town will be there. Yes, we'll be there to support you. We can bring lots of glitter. And I... Мне цікава, як яны, ну, іх жа капыты, так, капыты? Дык як яны карыстаюцца, вось значкі чапляюць, ну, рэчамі карыстаюцца. Усё праз магію, альбо як гэта працуе? And I'll be standing guard at Town Park's entrance. Калі жаданне ёсць, без праблем найнравіцца. Вітаю, Улігарес. Нехта акрам мяне закінуў на гэту гульню. Ты уначы сам прапушваў. Ведаеш, уначы людзі ходзяць. Вось ты дакладна ўжо падключаўся і прапушваў гэтую гульню. Я не ведаю навошта. Оп. Цудоўна. Так. Я вось не разумею, тут ёсць магчымасць, мы па тыпу... Гэта літаральна ўвесь горад, у нас ёсць мапа нейкая, не? Бо па ўсяму гораду насіцца мы ж заблукаем тут. Фонтанчик лепей ўжо. Ну, то весь горад ім палепшым, а то яны самі разабрацца не могуць. Что-то редкое. Paint! The best colors Ага, in фарби. Maritime Bay! Добре, а навошта яны? Paint! The best colors in Maritime Bay! Ты не дапамагаеш. Hey! Where do you think you're going?
Wrong answer. Sunny Star Scout, right? You're automatically signed up for the Wings Flight Academy. You're listed as a rookie winged pony and have to begin your training ASAP. But I barely know how to fly. Well, that's the point, isn't it? I guess that makes sense. Почекайте, ми льотать вміємо? Skills on the ground with an obstacle course. Grab all the crystals in time if you want to earn your wings. Ага, ми її заробіть на свої крила повинні. Добре, полетіли. Ну, зараз у нас тренування буде невеличка, ми будемо вчитися на польоти. На землі. 3, 2, 1, go! З попереднім я справився так собі, так що ви не глядите, це подається, що все просто. Не, насамперед просто. Оу, окей. Well done, Cadet Star Scout. You got some moves after all. You've earned this. Вульгарис, а што, не? Ты табе ж больш вядома, ты ж закидываў на гэтую гульню. Ты павінен ведаць. Я не ведаю, на што ты нас падпісаў. Магія дакладна ёсць, зорачкі ёсць. Уі! Ёсць. Мы нават сабе ачывачку атрымалі. Цікава, навошта зоркі збіраем. Яны потом выкарыстоўваюцца неяк альбо не? Pots and seeds grow beautiful flowers of all colors. Сімулятор козлаю. Вы паглядзіце, пухнастыя блакуюць праход на пляж. I don't Ух, think тут you цэлая let me банда. through. Добра. Пайшлі ад іх. Сімулятарам козла ўсё вядома, па тыпу, нічым нас там не здзівіць. А ў гэтай гульні здзівіць наш шанец ёсць. Hip, what's wrong? What's wrong? Everything is wrong. My beautiful billboard has been destroyed. No pony will come to my show like this. Outrageous! Maritime Bay is not safe. Вульгарис, ты атрымаў тое, што жадаў. Some pony is out there trying to ruin the event. We must find him. Or her. Or her. No pony. Однорогі карыстаюцца... Так, вы выбачце, дрэнна сачу за чатам. Так, однорогі карыстаюцца магіяй, астатнія ў асноўным трымаюць рэчы ў роце. Я могу тільки пытамі. А мы, я так разумею, мы нейкія пегас, таму што мы на крылы яшчэ сабе зарабляем, то бок у іх там свая класіфікацыя ё. Я полностью пропусціў чым сэнс квеста. Але я думаю, нам гэта не перашкодзіць. І хто падазроны такі? Глядзіце, там маньяк у скрынкі. Whoever did this has purple fur. Smoothies! Fruity and yummy smoothies! Так. Ну, The І хто factory таке? is closed. It's under renovation. У іх фабрика, ё, ні халеры сабе. Дык у іх тут, можа, усе праблемы нашага сусвету? Па тыпу, з 8 до 5, вось гэта і ўсё. Мы, можа, яшчэ сведак? Мы шукаем нейкага забойцу. Не пытайце. Дэтэктыўная гісторыя пачалася. Ta-da! Bridalwood silks and fashion. Так, ты гавары. Saboteur has a long blue mane. Добра, хто яшчэ можа ведаць? The Можа, ты ведаеш suspect што-небудзь? is a unicorn. Угу. Аднарог. Got all the clues. Gotta go talk to Sprout. Я ўпэўнены, мы ведаем, хто гэта зрабіў. Цудоўная дэтэктыўная праца. Вы чулі?
think it's clear who did this, Sonny? No! Izzy would never do anything like that. As a sheriff deputy, I'm afraid I'll have to arrest her. No, wait! I'll talk to her. You better find her before I do. Добре. You're right about that. Ми ще корупцію тут розводимо. Find her. Так, наша сяброўка апынулася павіннай у парушэнні закона. Мы закон. Так, дзе яна? Трэба знайсці сяброўку і адрэзаць ёй галаву. Так, на пляж усё яшчэ нельга, там банда пухнастых. Мясцова будзе яшчэ наркадылер. О, вось. Hey, Sonny, isn't Maritime Bay Day just the greatest? Well, some pony messed with Pip's billboard. Oh no, that's terrible. I have an idea. We can unicycle it. Yes! That will prove you didn't do it. I didn't do what? Nothing. What do we need? We need paint. Lots of pink paint. Can you find some? Paint? Got it. Добра. Яна сцвярджае, што яна нават не ведае, пра што гаворка. Яна прапануе адрамантаваць тое, што зламалі. Для гэта нам... фарбы патрэбны. Я веду нават, дзе іх узяць. Oh, hello. Were you looking for some paint? Yes! I need lots of pink paint. Wonderful. And what do you have to trade? Trade? It's Maritime Bay Day. Money is not allowed. Only У іх забаронены грошы. It's bad for business, but it does lift the spirit. And Толькі what would абмен you- рэчамі. Добра, капіталізм нейкі дзіўны I у іх. wanted to be a Pegasus guard when I grew up. Having a shop is great, but if I could Гэта, try правда, one of those вызначаны cool персонаж guard адразу. helmets. Maybe Я так разумею, яна неяк звязана з сусветам. Ну, то бок, я не ведаю, я не разумею дакладна, дзе мы і што мы. Вось, але я так разумею, гэта адна з мясцовасцей, можа, гэта як пашыраны сусвет, нешта гэткае. Так, мне трэба шлем. What? My helmet? No way! Find some pony else. Мгм. Іх спаруюць у залежнасці ад пародзістасці? Ні, халера ведае. Во. What fabulous costume can I get for ya? I'm looking for a guard helmet. A guard helmet? Such a good choice, yes. I do have one, but Давай I ужо, давай do яго. wanna trade. it's the Maritime Bay Day. And all I'm asking for is a fabulous red flower. Панеслася нас по колу будуть ганяць тут. Deal! I'll get you one. Коррупція. Кветочку мне, калі ласка. You need a red flower? Так. I'll trade you anything. I wish I could, but I traded my red flowers away. І у яе I do нема. have red Та flower ё-моё. seeds planted in these pots. Well, I could use magic to grow them, if you're okay with it. Мы павінны здабыць фарбу. Для гэтага мы павінны будзем здабыць шлем. Для шлему нам патрэбна здабыць чырвоныя кветачкі. Чырвоныя кветачкі растуць з нашай магіяй. Не пытайце, як гэта працуе. Ідзем. На. Gorgeous flower. Here, a brand new helmet, honey. А вы думалі? Про ўсё просто вырашаецца. Нават не гледзячы на то, што і грошай няма, ўсё капіталізм паўсюль. Now to the paint shop. І толькі магія можа вас выратаваць. Вось такая сутнасць гульні. Looks good. Doesn't it? For Equestria. А уявіце сабе гульню пра My Little Pony, а адзінае, што нам патрэбна рабіць, гэта на працы просто працаваць. Ну, па тыпу, Perfect. We can не ведаю, там паперкі перакладаць. Паша, яку ёсць гульні? Я ўпэўнены. Квест драйвнай адміністрацыі. Ды класіка ўвогуле. Мне падаецца, гэта спецыяльная гульня, каб падрыхтаваць дзяцей да рэальнасці. Sweet. Oh, thank you so much, Sonny. Anything for Maritime Bay Day.
I'll wait at the main melody. The crowd will flood in. Come, every pony. The show is about to start. Так, нас пустять далі? Ні? Там же фабрика є, ми на фабрику, може, трапимо. Будемо на фабриці працювати. Izzy hasn't done anything wrong. We'll see about that. Something smells fishy here. О, ще фонтан. Магії так само. Оп. Ми тут такий порядок наведемо. Ні, город потім не познають. Ён телефоном користається одним копитом. Ви поглядите. Як він робить? Як він фотки робить? Кажи мені, чим твоя технологія? Ось у їх так само. У їх мобільники є. Did you find out who ruined my billboard? Носа натискає, така... Які ж такої селфі з цього тримається? It looks beautiful now. That's what matters. Sunny, the crowd is here, but something is missing. Primrose, my backup dancer. There can be no dance show with no dancer. Will you find her? Sure. Where should I look? У яе з борделя збегла танцовщиця. Не питайте. Протягуємо розслідування. The show must go on. Не хапаем паняша, якая буде танцевать. А вы думали, тут все вот так просто? Не-не-не. Ёй треба шоу. You can't go to Сёння. Town Park until you get the Maritime Bay А Day танцовщицы галоўнай нема. medal. Time, Pip needs help with her show. Не, мне падаецца, альбо ўсе фотаграфуюць яе? Ну можа. Разбираемся. Працягваем расследаванне. Тут ёсць літаральна падлагатып Sony, толькі поні. Паглядзіце, гэта торбачка. Вось, глядзіце, танцовшыца спрабуе... І гэта яна, гэта не нейкі там вар'ят сядзіць. Гэта яна там хаваецца. Hey, is that you, Primrose? Oh, no. Primrose is gone. Poof. Бачите, яна не жадае выходзіць. Ёй прыйдзецца танцаваць. Primrose? Yes, it's me. But I can't go to the show. But why? Is something wrong? It's just that I have nothing pretty to wear. Just that? I'll find some clothes for you. Would you do that? У яе for няма me? адзення, таму мы знойдзем I яе need адзенне. 3 pieces. 3? Consider it done. Слухай, Вульгарес, ты цішэй. По типу My Little Pony ўсё проста, але калі ты знойдзеш старыя по типу нулявых яшчэ гульні па франшызах, там кабзда. Калі хтосьці лічыць, што Гаррі Поттер дрэнны на PlayStation 1, вы просто не ведаеце іншых гулін. Нам трэба адзенне. For Pip's show. A Так. very special piece. Слухайте, літаральна, вы думалі, я думаў, я-то жартаваў пра гэтае самае, пра бардель, але ён літаральна зараз сказаў, гэта для піп-шоу. Адзенне для піп-шоу. Для тых, хто ведае, той ведае. Clothes for the pony walk? Coming up. Нам трэба знайсці яшчэ. Дзе можа быць? Эксплуатацыя, экспанітацыя. Так. Smoothies. Fruity Не, and я yummy тут не дзеля smoothies. смузі, мне адзенне патрэбна.
А, ось. You'll get so many compliments. I got them all. Time to Cudowna. bring them back to Primrose. Ёсць адзенне. Аддаем танцаўшыцы і ўсё, яна можа выступаць. Now you can perform at the show. Чаму мы ўсё яшчэ не ў бардэлі? Тут нельга. No, Не пушаюць. I can't. What? Why not? Because. What if he doesn't like these? He? Who's he? Hitch. Who else? Oh, he's so kind to every pony. So thoughtful. So. Him. Uh-huh. I see. But Hitch is not into fashion like that. He's not. Are you sure? Nah, he's more into herding bunnies and stuff like that. I thought I would impress him looking my best on the pony walk. But I'm too shy. Why? You shouldn't be. You're perfect just the way you are. Am I? Yes. All you need to be is you. You could just Аргана, run може, правильно і and почула. say, hi. I don't know. I'd feel much better if I had an excuse to talk to him. What if you casually had a smoothie to spare? I guess that'd be a good excuse. He loves pumpkin spice smoothies. Could you get me one of those? Yes, I'll be your smoothie Yeah, operator. But my smoothie cart is in the shop. Where can I find a smoothie now? Де знайти смузі? Блін, легко. Hey there. Давай смузі. My smoothie cart's cooler broke. Ага. Can you spot me a couple smoothies? I'll get you back. Oh, sure. Sonny, you got it. What do you need? Great. 2 pumpkin spice smoothies, please. Давай своє Oh, смузі. no. Can't make those. I Ну, ran out of відомо, pumpkins що його for чогось не хапає. If you bring some pumpkins, I'll make them for you. Добре, а де ми їх візьмемо? Не хапає трошки ніяких поскорення. Ми для чотирьохногої доволі повільно біжимо. You can't go to Town Park until you get the Maritime Bay Day medal. In the meantime, Pip needs help with her show. Ось, для піп-шоу нам потрібно ще подрихтуватися до кінця. І де вони можуть бути? Памкін, мать їх, смузі. Пойду скинуся. Не трималося. Шукаємо. А може мені потрібно до Хітча туди у самий початок поїсти? Тільки тоді? А, ні, мене ж веде. Ось, літерально, просто істи куди веде. Добре, я нешта придумываю собі ускладнення, коли його нема. Прайд поні? Де? Протягуємо шукати. Не, де? Куди нам ще бігче? О, з'явилося. Куди? Веди. Ось оно. Just one І де третє? more. Я так розумію, зараз вони де завгодно можуть з'явитися. А, ну ось. В этом боку. А, для фарбол той. All the pumpkins. Буду проходити мимо, ось зараз буду проходити. Зазирнем. А, ну докладно. The best colors in Maritime Bay. Цікаво, яка я на полудовжині, а то тримається так, що ми її візьмемо за стрими і ще Coming пройдемо. right up. Муншайн, добре, без проблем. Так і запишемо. Ось твій муншайн. Thank you so much. It's just smoothies. Easy peasy. No. Thank you for encouraging me to be myself. It's always the best thing you can be. And remember, he loves bunnies. Bunnies, yes. Can you take these clothes to Pip? She'll find a better use for them than me. Sure thing. She knows her fashion. Для Піп вертаємо знову одіння.
Вопратка гэта зусім не спатрэбіцца на нашай танцаўшыцы, калі вы разумееце, аб чым я. Што лепей, гэта ці 13 гадзін запарбіцца ў тартары? Калі гэта будзе так 13 гадзін, то я бы тартар, можа, абраў. Тут пытанне таго, наколькі доўга. Тартар быў даволі грындовы. Ну, па тыпу, я скажу, маё меркаванне, вяртаючыся да персоны, так, ужо калі пайшла размова, трэцяя персона адчуваецца вельмі грындовай. Вельмі грындовай. У параўнанні з пятай у мяне непрыемнае адчуванне вось дакладна за гэтага тартара. Я такі, блін, тартар зноў. Вось. Я не ўпэўнены, што... Ну, тут хоць нешта геймплей змяняецца. У тартара ён, ну, грындзіш і грындзіш яго. І табе проста патрэбна яго нагрындзіць. Ага, добра. Можам знешні выгляд змяняць? А вы думалі? Во! Што мне яшчэ ёсць? Вось для гэтага мне гэта поінты і патрэбны. Добра. Не, акуляры я прыбяру. О, нормалёк. Ну, вы глядзіце яшчэ. Дэнс батл будзе. Ну, ачмурэць. Упс. Ідэальна ніхто не заўважыў. Добра. 13 гадзін гэтага. Не тартара. Оп. А вы думали? Самая жара пайшла. Вульгарас насамрэч такі, не, я самую дурную гульню абіраў. Насамрэч такой самая улюбёная гульня Вульгараса, ён просто хаваецца. Ну, а вы думали? Дрэнная гульня, вы паглядзіце, аж мрэць. Ці можна тут ёсць галубей? Пакуль што не бачыў. Бардэлі тут дакладна ёсць. Галубей есці не ведаю. Now you're ready to go to Town Park and herd those bunnies. Maritime Bay Day keeps growing on me. Ну, мне падабаецца, ён рэальна розны. Я так разумею, што гэта яны нарабілі набор міні-гулін для мультиплеера і потым нарэзалі яго ў такую невялічкую гісторыю, кампанію для сінглплеера, то бок гэта асноўная задумка такая была.
Так, гэтым люстэркай можна карыстацца, каб знешні выгляд змяняць. А я з геймпаду, так. Рыхтаваўся. Чакайце-ка. Ага. Добра, у нас рэчы дадаліся. Пакінем. На галаву альбо тое, зразумеў. Нешта я магу яшчэ сабе атрымаць, там, адчыніць? Нешта гэткае. Не, недаступна. Блин. Добра, пабеглі. У окулярах будзем. Так, я нешта заблытаўся. А куды нам? Я нешта прапусціў? Мы шоу ўжо дапамаглі. Можна нам далей ісці? Можна. I'm sorry, Sonny, but I can't let you in without the Maritime Bay Day badge. The herding competition is very serious and official. Find a magic mirror and put the medal on. А, медалька павінна быць на мне. Добра, зразумеў. Медалька. Давай, пушай мяне. Look at you! Maritime Bay Day badge and all! You look ready for some buddy herding, don't you? Let's go to Town Park. Ды нешта ў іх з маяком, тут па тыпу інтрыга ёсць. Маяк павінен працаваць заўсёды, і ўсё будзе добра ў паней, пакуль будзе ўсё добра з маяком. Але маяк, як вы бачыце, ён пакрыху нешта задыхаюцца, яны ўсе такія: у нас усё добра, ўсё ў парадку. Look! My billboard! Doesn't look so bad. Look at my teeth! It's sabotage! We have to do some detective work, don't we? Who would want to ruin Maritime Bay Day so bad? Хто павінны ў гэтым? Хто забойца? I love detecting. Got a solid PI resume. Shouldn't you be at the flight university? Every pony is more into tanning, it seems. And we must find those witnesses, which is way more fun. Ask around. Some pony must have seen it happen. Ugh. LA Pony Noir. Нам патрэбна, каб... Цікава, тут ёсць па тыпу візуальныя фільтры? Адшмурэць, пачакайце-ка. Не, тут няма. Было б адшмурэнным, каб у гульні былі, ведаеце, проста звычайна яны нахрен не патрэбны. Ну, я не ведаю, я ніколі не карыстаюся імі. Па тыпу як у фотарэжым, але, ну, каб усю гульню праходзіць з нейкім фільтрам. Звычайна не карыстаюся. Зараз бы нейкі нуарны фільтр паставіць. Ці можна зрамасіць? Не ведаю. Давай, зноў, у нас дэтэктыўная праца. Пакуль шукаем, хто павінны. Тут дрэва ў парадак трэба прывесці. Не ж не даглядайце, вы тут. Оп, поўны парадак. Не дзякуйце. Поні Джинкс на білборді. Амаль. Нехта руйнуе плакаты па ўсім, усе білборды па гораду. Каб зруйнаваць ім свята. We need more clues. Keep asking around. Тут можа адказаць. Fruits are so tasty this season. Там грушкі, да іх не дабрацца. І тут, я так разумею, мне патрэбна новая магчымасць трошкі лётаць. A short pink and blue mane? That's all the clues, but... Вітаю, Нернерем. Ну, мне таксама падабаецца, нармальна ўсё. Мясцовы Бэнксі херачыць. Ёсць стыль, ёсць. Што я адчыніў? Добра, я нешта адчыніў. А як мне сюды трапіць? Я жадаю забраць. Оп, не атрымалася. Забег. Добра. Зараз разбярэмся. Прасцей было бы з двойным скокам. О, ну і так атрымалася. Pumpkins, tasty and decorative. We have all the clues. Perfect. But that description... That's you, Zip. I wasn't even here. Aha! Pegasi can easily fly away from the crime scene. I'm afraid I'll have to arrest you. No, you won't. Sorry. А, гэта ён і павінна ў гэтым. At large! We have to
to prevent Maritime Bay from these attacks. I'll warn the citizens of the imminent danger. Something doesn't Шериф add не up. справляется. Why would my friends do any of this? Вы паглядзіце, дакладна нешта не так адбываецца ў гэтым каралеўстве. Злыя ведьмы ці драконы. Тут ёсць пакуль ёсць такой момант. Гульня пачалася з таго, што сказалі, што пакуль маяк свеціць, тут усё добра. Усе шчаслівы і ўсё цудоўна, усе жывуць у спакою. Але як вы бачыце, там бясконца нам пракідваюць, як з маяком нешта адбываецца, проста ўсе ігнаруюць гэтую праблему. The horns on Hitch. It's quite a work of art. Yeah. Вось, таксама мне падабаецца. I think we should unicycle it a bit. Really? Yeah. What do we need? Наконт злых ведьм не ведаю, але ёсць магчымасць, што зараз усё рэзка ў цемру зваліцца. Так, зноў фарба патрэбна. Мне што, патрэбна назад увесь шлях бегчы, не? Спадзяюся, не. Я спрабаваў. На жаль, мне не даюць магчымасці пінаць тое, што нельга па тыпу інтэрактыўнасці па-за межамі квестаў такое сабе пакуль. То бок яно яшчэ дакладна будзе квест на гэта, каб пнуць тое дрэва. Ну, я так разумею, з фарбай мне застаецца толькі назад бегчы. Тут нічога няма. Не, вось я пропусціў. Гэта яно. Yellow paint? I could trade you some, yeah. I'm making this fruit salad, but I need some ingredients. What do you need? Could you fetch me some apples and pears? Вось, зараз з'явіўся квест. Оп. Great. One more to go. Трэба знайсці якога-небудзь непрыемнага поні, выбіць з яго прызнанне, павесіць на яго сапсаванне білбордаў і закрыць справу. Класіка. Я думаю, справа якая? То, што гэты шэрыф кожны момант спрабуе павесіць справу на першага, хто проста падыходзіць. То бок, у яго няма ніякіх доказаў. 3 поні сказалі, што ён прыкладна павінны ў гэтым выглядае так, і ён такі, ну вось гэты першы, які каля яго стаіць, ён гаворыць, вось ты павінны. Разумееце? Літаральна рэальны сусвет па тыпу павесіць на першага, хто трапіць. Suspects are multiplying. Maritime Bay is not safe. Так. Should we paint the black tooth back in? Мне ж фарбу трэба, я так. Нешта. Beautiful fruits. And now, the most important one. A big pumpkin to mix it all in. A real big one. Fun. Giant pumpkin it is. Добра. Ваших пампкінаў не набярэшся. Give you my biggest pumpkin, but it's still growing. Could Вядома, you без use магіі. magic on it? Тут нішто без магіі не Big, працуе. and it's all yours. Давай, магія. Ta-da. Яшчэ. Great. Just a little bit Яшчэ. more. Нармалёк. Бум, і нас раздавіла. That is massive. How am I supposed to roll this back? Ну, вы паглядзіце. Прокатілі. Goodness gracious. That's some pumpkin, Philly. Thanks, I guess. Here, you've earned it. Paint away. Great. Back to the billboard. Мы тут такі зараз свой парадак навядзем. Усе ў гэтым горадзе будуць нас баяцца. Мы са сваёй магіяй тут понавырашаем. Wowzies! A true work of unicycling art! Much better. You did make me look pretty good, huh? It wasn't easy. Hey! Well, thank you all the same. Цудоўна. Новае адзенне яшчэ. Што у нас там па адзенню? Пачакай, вяртай назад. Так, вось гэта што? Шалік. Ну, шалік значна лепей, чым гэтая медалька. Медалька херня. О, у колер. Цудоўна. Толькі акуляры выпадаюць. Ну, добра. Які план? Што мы робім? Я як звычайна, пропусціў поўнасцю, у чым сэнс квеста.
Давай, шериф. Забыл забрать палатки? Что забыл? А, гэта там я не могу пакуль забраць, мне пад двойны скок патрэбна. Мне не хапае. Тут ёсць карацей метроидванія. Трэба будзе вяртацца туды з новымі магчымасцямі. Ужо магу? У мяне ж двойнога скока няма. А, зразумеў, там жа, ну всё, арбуз. Я думаў, мне двойны скок дадуць. Ну, обламалі. Чці мяне. Дякую. Ну добра, можа тут ніякае метроидванія няма, і двойны скок я таксама сам сабе выдумаў. А што калі там уніз пайсці? Ну, пакуль праз верх прабяжымся. То бок можна было ўвесь гэты час просто праз низ прабегчыся. Гэта калі ўдала прабяжыш, то тады толькі карысна. Мы тут зараз ачыўку на ўсе зорачкі зробім. Паркур! Магія. Там окуляры ёсць, так, я як толькі дабяруся да выглядаў, ну, да люстэрачка, зараз памяняю. Cadet Star Scout. I heard of you. You already knew me, Zoom. Remember? Unimportant details, Cadet. You're here for a review of your motor skills. My what? Your prowess in the advanced obstacle course. У іх тут цэлая прадармейская падрыхтоўка, каб вы разумелі. Guess so. Let's see how you do. Поні-спартанцы. 3, 2, 1, go! Тренируемся. Хоп-хоп-хоп. Літаральна маяк выключыцца, тут вайна пачнецца. Уявіце сабе, такая жорсткая, карацей, крывавая. Well, I'm impressed. We might make a high flyer of you after all. Here's your reward. Hey, those are my rollerblades. I was looking for them. You are most welcome. Well, thanks. Ён скраў у нас рэч і падаруе нам яе. А чому редь? Ось You муділо. can equip your rollerblades by pressing this Вау. button. If you want to Ну? Ні халеры сабе. Воу, тут яшчэ інерцыя ёй, вось гэта і ўсё. І анімацыя адрозніваецца ў залежнасці таго, як ты паварочваеш. Воу, ні халеры сабе. Something odd is happening with the animals. 3 crabs have crawled out of the beach all the way here. Could you herd them here so I can keep an eye on them? Unlike how bunnies hop away from you, crabs will follow you around instead. You need to avoid puddles of mud. Crabs love hiding in them. У іх ёсць магія, і не патрэбны рукі. Як мы ўжо вызначылі, яны нармальна спраўляюцца. Табе крабсы патрэбны. Ну добра, добра, я запомню гэта. Оп, крабсы. Осторожно, мы зараз собі крабсаў утрымаем. Давай. І таксама за нами. Трошки не каб не спяшацца, а то яны не паспяваюць за мной за такім хуткім. А чаму ты? А, у іх абмежаваны час альбо што? Пашлі са мною. А, яны закопваюцца. Вось оно што, іх трэба весці па зямлі. Wasn't so bad, right, little
Давай, крабс. Осторожно. Нам треба заполучить крабсов. Блін. Не зауважив. А йо-моє. Добре, зараз не будемо користатися, бо складана. Так, осторожно. Обошли. Крабсы, не наступайте ни на что. Во, нарешті. Awesome, Sonny. You are pretty good at this. And these crabs gave me an idea. The moment has finally arrived. Welcome to the brand new bunny and crab herding classic. The more bunnies and crabs you herd into the goals, the higher your score will be. Добре, я так і зрозумів. У нас є крабси. Угу, я запомнив. Are you ready? Great! But there's no way you'll ever beat my record. We shall see, buddy. Давайте. А, у міні-гульні нельга користатися роликами, так? Go! Блин. Когда? Так, это все будет... Гэтая пачка довольно простая. А что? А куды их? А, крабсов вы сюды. Няўжо час агульны на ўсіх? Так, час агульны... Ё-маё, мне трэба спяшацца. Час ідзе заўсёды, і ідзе, не гледзячы на то, колькі б я не рабіў, ну, гэтых самых. То бок, глядзіце, зараз 95 застаецца, і ён спыняецца, і ён зараз 95 працягне. У мяне часу насамрэч ні халеры няма. Ну, пухнастые, вы чмурели. А ну тут... А, блин, это для крабсов. Ее просто. Сейчас идем. Не расслабляться. Сорок 8 секунд. Додатковый час собі отримали. Блин. Згубил. Пухнастики, давайте. Ди. Клятый пухнастик. Зацатрус, давай. Ты шел. Есть. Амаль. Десять секунд, типа поспеем. Пошний заход. Ого, не холеры вас тут. 3 секунды. Не поспеем. Трошки не поспели. Подавалося б, повинна бути просто гульня, так? Холера. Oh, Sonny, that was pretty good. You're impressed? Me? You could say it. All right. Maybe I'm a tiny bit impressed. Haha, I knew it. Sheriff Hitch, there's yet another terrible threat to the town. Threat? Городу знову нечто погрожає. Furious rabbits have ganged up in Main Street. They're blocking the entrance to be. Я ж говорю, гэта, ён так сказав, гэта банда пухнастых. Oh, Там проход на пляж блокує. Can you go check, Sonny? I'll catch up to you. Yes, Sheriff Hitch. Ugh. I should head back to Main Street and see. Я думаю, что 5-гадовая дзяўчынка тут не справілася б. Оп. Моста няма.
Ми зараз, поки не побіжимо наперед, знешній вигляд треба. Зміняємо. Во! Чудовно. Що у нас ще є? Все, я подрихтований. І на ролики. А, блін, ролики усё сапсують одразу. Меган Уильямс? Не ведаю. Гэта нехта з My Little Pony? I should head back to Main Street and see about those bunnies. А, гэта я, стары. Ну, тады ўсё зразумела. Ну, кайфы, ролики дали, пайшла справа, мне бегать задёбало. Нешта народу собралося. Citizens of Maritime Bay, there is no reason to be alarmed. But these are truly scary times. There's not one, no, but at least 2 criminals in town. We are looking into the case, but Тут all та I серийные can забойцы share по городу for ходят. now Проститутки is з that the борделя. criminals are not На пип-шоу не from поспевают. Maritime Bay, since neither of them is a respectable Earth pony. No reason to be alarmed, but watch out at all times. Поганий ніки шериф, это. Мудак ён. Ну, глядите, целая банда. Every pony, calm down. What's happening? Осторожно, What у are їх you стрельба. saying? His name is Marcel, and he has requests. He says they've hijacked the road and won't budge until they get what they want. Ну, картель целый. And what do they want? He Уважаю demands его, an extra слухайте. fresh smoothie. Ён потребує смузі. Can you find one of those? I'll keep an eye on them. Extra fresh smoothie Добре. coming right up. Домовилися. Але судзейнічаць з гэтымі самымі. Са злачынцамі гэта такое сабе. Нам потым прышыюць тое, што мы удзельнічалі ў бан-фарміраванні. Extra Велска? fresh, huh? Of course. Смузі. They are delicate. You'll have to deliver it fast, or it'll go to waste before you can say hoofness. Are you ready for it? Let's go. Осенька доставить. Поехали. 3, 2, 1, go! О, блин. Понаставили холера. Ё-моё. Ну, тут что почалося? What? Another Бачите? demand? Новые патрабаванні. Я же говорю, са злачынцамі судзейнічаць. Гэта мы зараз праблем только сабе атрымаем. Потым мы яму у даўгавую яму залезем, і потым павінны будзем банк для яго абіраць. Ну, у сэнсе, нападаць на банк. Oh, it's you again. You want a pair of sunglasses, huh? Easy. I managed to ruin your flower. Can you grow it back? Sure. Почалося. Зноў. Не зразумеў, а дзе кветачка? А, вось яна. Thank you. Here. All right, you can go now. Ну, ён літаральна на боса мафіі He ўжо says he больш has падобны. one last request. Яшчэ. 3 balloons, what for? Ну, 3 шарика яшчэ ожидаю. 3 balloons. Yep. 3 balloons it is. I'm on it. Пачалося, блін. Шарики мне дзе шукаць. Хто падкажа? Рэкет гэты пачаўся. Кляты. Бачу адзін. Адыдзі. Перашкаджаеш. 1 balloon. 2 more to go. Другі. 1 left. Where have I
Де мой третій шарик? Хто мені підкаже? Хто допоможе? Мільйон доларів і за трусольот. Мы докладно... Мы подписались на некую холеру. Я б йому не довіряв. Так, куди нам? Лети, показуй. Куди? Добре. Далі потім. Уверх? Або де? А, уверх, докладно. Оп, тиши. And 3. I'll go take these to him. And that's it, you extortionist. Это литерально Did шуруболет. he really just leave his friends behind? I don't think he has any real friends, Sonny. Бачите, он всю банду кинув. Well, you can always count on us guys. А, зараз ви усі у турму. I should probably check out Zip's flight school in Beach Cove. Welcome to Здоровенько. Wings, Maritime Bay's Мені famous дадуть уже flight нарешті school. політати? Some pony is excited. This was all my mom's idea. Don't ask me to be ecstatic about it. Well, apparently I'm a cadet now. Yeah, I see you passed the early tests. You're almost ready to fly. О, нам Talk to дадуть Thunder and політати. Zoom for your last assignments. And we'll see if you can beat me in a real race. I'm going pretty fast already. Can't back off now. We'll see, cadet. Ви I'll wait for бачите you on the ці takeoff кадри? runway. Хто заважає, як I'm постановка камери so час happy стоїть? on those wings. Там, блін, реально професіональні кадри обираються яшчэ. Нехто ж заморочився, по типу яны ж могли, ну, нічого за гэтым не рабіць. Просто камеру пакінуць дзе ёсць, а яны ставяць вось реально кінематаграфічна. Меня просто здзіўляю, што по типу там не просто так. Аператарская праца, так. Нехто ж заморочыўся по типу, не зусім просто взяли і забілі на гульню. Не, тут реально працавалі людзі. Задумываліся. Так, там яшчэ можа нешта сабраць можна. О, вось тут. Sweet. Опа, почекайте, туди можна. Ага. Зрозумів. Я думав, нешта цікаве секретку, думав, знайшов у гульні. Не, усё, по-моему, все значно простей. О, а ось гэта было адзначана, што тут ёсць нешта, не? Тут мне лопата патрэбна. Во, вось нормально адпачываюць. Они разумеюць нешта ў гэтым жыцці. Магія і сяброўства, і ўсё, і можна на пляжы цэлы дзень. Ну, не, насамрэч, скажем так, яны замарочыліся, і яны мэтанакіравана рабілі яе простай. То бок, калі браць старыя гульні па франшызах, па тыпу нулявых гадоў, там кабзда, некаторыя гульні складана просто, ну, і яны настолькі аніякія час ад часу, ну, не той, каб зусім, але ж літаральна вось гульня па франшызе, гэта мем свой асабісты нулявых. Final obstacle. Вось. One step closer І to тут the неяк finish line. замарочыліся трошки. Are you ready to take the high-speed challenge? I'm ready, sir. Камунізму просто магії не хапіла. Так, усё б працавала, была б толькі магія. 3, 2, 1, go!
Ё-моё, тут целая полоса. Амаль. Есть. Ніхера собі. Well done, cadet. Here's your reward. Яны нормально так ускладняють. Ну, типу, спочатку просто, я думав, що уся гульня буде, ні халера не треба робити, воно само... Це реально просто пробіг, чи там пару раз натиснути. Ні, ускладняють. Я нават трошки удзячны, што яны камеру паставілі так. Бо калі б яны рабілі просто па-за ёю камеру, было бы горш. Awesome! Поні у дыктатары, калі ласка, так? Усе нашыя праблемы вырашаны. Не, ну паглядзіце, тут карупцыя ўсё роўна расце, бардэлі ёсць. Смузі толькі бясплатныя. Нічого, просто бяруць і аддаюць. But the criminals seem to be a unicorn and a pegasus. How can I know you won't protect your own, huh? Being a Pegasus was not a crime last time I checked. All Pegasi and unicorns are suspects, sir. What's going on? Літаральна, тут уже у нас ёсць свой дыктатар. Выглядае чырвоненькі, ён дакладна камуніст. I see. Ён рэальна паводзіць сябе як дыктатар. We must. Find the witnesses. Exactly. Well, sure. I'll ask around. А яго замашкі такія па тыпу усе падазроныя, усе ў турму, расстраляць. Pink fur this time. Вау, вы паглядзіце на гэта. Раскакаў. Тут паркура увогуле ачмурэць. Панеслася. Зараз мы там адтуль вось праскочым яшчэ. Трэба толькі знайсці, дзе пачатак гэтага. Ага, вось адсюль. Не трапіў. Там у чырвоненькага фраза такая была по тыпу я ж кажу, ён абірае падазроных літаральна першых, хто трапіць. І ён зараз лічыць, што ўсе там, ну, іх жа вось гэтыя поні, аднарогі і хто там яшчэ? Пегасы. Вось ён такі, вось усе пегасы і аднарогі яны павінны ў праблемах. І толькі нашая раса самая правільная, нас зямельных поні. Усіх астатніх расстраляць. Змяняем стыль. Нешта незразумелае там. Так, у каго тут яшчэ спытаць? Babette, where are you? Не, не ты. Кто-нибудь яшчэ? Можете подказать? О, там пячора нейкая ёсць. Потом вяртаемся, да яе толькі ёсць пытанне. But I love painting signs. The suspect is a Pegasus, and then their wings fell off. The pony had a purple mane. Got all the clues, but you gotta be kidding me. Зараз у нас увогуле сведкі супрацьлеглыя гавораць. Detective work. Does it match any pony you know? Maybe. But a witness found these fake wings. Oh, how could I mean, the Гэта ён і criminal ёсць used something like злодзей. that. In any case, Дакладна камуніст. good detective work, Sonny. I'll confiscate those wings as proof. I think I'll hold on to them, just in case. Yeah,
good idea. Keep it up. We are in danger. Во мудак, а? Sprout seems to be hiding something. Не, што ён нейтральна прагаварыўся. У турму яго. Куды гэта вядзе? Нельга туды? Добра. О. Добра. Я думаў, што неяк забрацца яшчэ далей можна. Кайфуй. Тоненько, пляжик. Поні смузі п'ють. А дзе моя бабачка, якая падкажа мне, куды мне ісці, бо я не... А, я шукаць сяброўку. А сяброўка была... Вось там я бачу яе. Не-не-не, не туды. Спыніся. А ў моры не, шкада не. Я б хацеў. Але яна такая, не, я на роликах, убачце, у мяне макіяж, я не полезу туды. Why is every pony so irritable today? Ugh. Sprout thinks you could have messed up Zip's mural. What? That's absurd. I'd never get my hooves dirty like that. That's a solid alibi, I suppose. Just try not to call too much attention, okay? But that's what I like doing the most. It's so beachy down here. What's going on? A lot. Got places to be and billboards to fix. Alrighty. We're gonna need a bunch of paint then. That sign's huge. Зноў пачаліся нашы прыкалдасы з фарбай. Пусціце мяне. Ну і хто тут з фарбамі? Подказывайте мне. Кто из вас? Ты? You want some paint, huh? Sure thing. Bring me a cool floaty and it's yours. Cool floaty? You got it. Угу. Я так сам поплавать ждаю. Поглядите. Там пони закопали іншого пони. Бум-бум, я тут у кадр вылезу. Бррр. А, ось тут у яго можа. Подай, будь ласка. Have you seen my pet crab around? Her name is Babette. If I find her. Знайти твоїх крабсов. Добре. Oh, sure. I just got it in case I had to go in the water to find my baby. Don't you worry. I'll find her. Ну и где могут быть его крабсы? Идем шукать. В пошуках крабсов. My Little Pony. На роликах по пяску цудоўна атрымліваецца, паглядзі. Babette! Baby, you're back. Thank you so much. А ці ёсць у іх практыка садзіцца на твар іншым поні? Не ведаю, але крабсы ў іх дакладна ёсць. Для тых, хто не ведае, лепей пагугліце на ангельскай сленг на слова крабс. Для вас зараз увогуле ўсе гэтыя сітуацыі з крабсамі перагарнуцца. Так. А, не туды. Oh, that's a good one. Here's your paint. Ролик абзавязлі ў пяску. Магія. Я зусім магу справіцца магіяй сяброўства і магіяй паней. Back to that billboard. Нават з пяском. Sweet. You're getting pretty
done it without you, friend. Sonny, that bunny gang has scattered around the cove. They are hopping all over the takeoff runway. Herd them out of there and bring them here so the race can start. Окей. Почекай, що я повинен? Herd those bunnies, Sonny. We don't have all day. Угу. А, я повинен до його... Давай, пішли. Пухнастик. Провели одного. Шкода нема беларускай локалізації, яна для гульняў ужо не рэдкасць. Так, павінна была бы быць. Ну, можа, у распрацоўшчыкаў бюджэтаў не тое, каб шмат. Усё ж такі. Шахетныя пераклады рабіць. Так, дзе там трэці? Хоць сюды. А дзе трэці схаваўся? А, вось і трэці. Не-не-не, не туды. Вось тут бяжы. Sonny, those bunnies need some herding. Help them out of there. Давай. Пухнастик. Молодчина. Усіх трьох Mission доставили. accomplished, cadet. Here's a token of appreciation. Ну, 1500 уже зорочек гэтых собрали. Досягнення яшчэ атрымалі. Вітаю, Лепус. Вітаю. У нас тут все сур'ёзна. Мы гуляем у My Little Pony. У нас тут расследаванне, хто забойца. Яшчэ мы на роликах по пяску катаемся. А яшчэ нешта змрочнае адбываецца нашым маяком сяброўства, так што сачым за ім пакуль. Зорачкі на хлеб намажаш? У мяне ёсць лепей. Я магу за гэтыя зорачкі змяняць выгляд маёй, як яна, сані. Глядзіце, што ёсць. А, вось. На хлеб намажаш. Во, у мяне лепей ёсць. Поехали. Рэальнае забойства? Не-не-не, тут насамрэч нехта... як это... сапсуе білборды мясцовыя. Яны рыхтуюцца да нейкага свята і, карацей, білборды нехта сапсуе. Але пра бардэль мы дакладна даведаліся. Sweet. Так, куди я на меня веде? Сюди? А древо я могу это спихнуть? Так, могу. У меня новые крылы. Ну все, пошел. Во. Поехали далее. Зачем інше справа? Дерево було. Якое було? Йому не пошансувало. Просто мимо може поні на роликах прокатиться і все, і капзда древу. Это вогуле шорткаты, мы у Dark Souls гуляем, ё-моё. Так. У гэты бок.
Welcome to the final race. Blah, blah, blah. You won't be able to beat me anyway. But as long as you don't fall into the ocean, you'll pass the test. Are you ready, Sunny? Поехали. You bet. У нас будет проверка нашей здольности летать. 3, 2, 1. Вау. Добре, зрозумів. Копаємо коло, каб поскориться. Поехали. Зараз, як звичайно, початок буде простенький, а потім ще складання і складаній. Я уже спробував романсить, нечто з романсами у нас так собі отрымливается. Тваром, може, не вийшли. Нам там сказали, что мы пип-шоу пропускаем, и нас так и не пустили до його, так что може тут нельга побачить основний сенс гульні. Не, гэта не той паветраны шар. А у войсках нешта было пра паней у тэксце? Мне падаецца, не. Так, ёсць. Ну, ускладняецца, але не настолькі складана. Насамрэч, вось гэты загон кролікаў, зайцатрусаў, і як ён, ну і там яшчэ крабсаў, калі мы заганялі у брамы, яно было значна складаней, чым гэта. Ну, адразу ідэальна. This is really fun! Right? I mean, yeah. Well done. You earned your wings. Congratulations. In the name of the royal family! Zip! Ён падае. Адключыўся маяк. Oh no! Oh, yes. Wait a second. Who's that? Pony overboard! That's my cue to go. Zip, are you okay? I've been better. Magic failed for some reason. Pegasi shouldn't even be in Maritime Bay. I'm sure a unicorn did it. They're dangerous. Everything is going according. Ну, я говорю, коммунист. Я нужно революцию ладить. No, it's not me. He's going back to Main Street. I'll catch him. Нелепо нажали, я этой песни не памятаю. Так, у погони за нашим коммунистом. У попони за нашим коммунистом. If I could just call their attention all at once. I need to find higher ground. Вольскі гуляе у StarCraft і Warcraft, а ці гуляе ён у My Little Pony. Гэта вось зараз да самых галоўных пытанняў. А, так. Складані. Блін. Зараз без роликаў будем, бо з роликамі кантраляваць трошки скокі складаней. Pegasi, go home! Unicorns are not welcome here. Every pony stop. Phew, for lunch. Can't you see this is not who you are? Pegasi and unicorns. They have the same hooves and hearts and dreams as you. They're not strangers. They're our neighbors and friends. Together, Pegasi, unicorns, and earth ponies brought back magic and made us all happier.
I do like magic. Yeah, me too. Magic, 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 magic. Some pony is threatening magic, and we'll catch him together. The pony on the high platform speaks truth. Yes! Let's bring magic back. Так, мы уже собрали свою банду, мы зараз будем поднимать, короче, повстание свое. Can't give up now. I need to chase. Поехали. Треба тільки вигляд ще раз змінити, бо у нас не підходячий вигляд для повстання. Hey, Sonny. Sprout has gone into the old Cantor Logic factory. We have to chase him out. But every pony in town hates us now. Why bother? It's all a mistake. We're all friends. We just have to catch Sprout, and he'll explain it to every pony. But we can't fly in without magic. It was nice being here for a while, but we should probably go back to Zephyr Heights with Mom. A place where ponies don't hate us. This is not right. We need to fix this. Добре, я трошки починаю розуміти, що відбувається. Гэты горад спецыяльна там горад, у якім у асноўным жывуць зямельныя поні. Зямельныя ў сэнсе з магіяй зямельнай. Вось, і тут асноўным меншасцю з'яўляюцца... Вау! Вітаю! Дзякую вялікі Рэпу за падпісачку з праймам. І у нас ёсць ўжо набор. У нас быў гол на падпіскі, на поінты падпіскі па тыпу агульнай для канала. І зараз мы хітнулі адзнаку ў 10. Дзякую вялікі ўсім. Дзякую вялікі ўсім, што падтрымліваеце. Насамрэч, гэта вельмі дапамагае. Без розніцы як, нават тым, што вы глядзіце, тым, што вы падпісваецесь, тым, што вы пішаце ў чаце, гэта ўсё вельмі натхняе працягваць гэта рабіць. І ўсё ж такі галасаванне нават за самую упоратую гульню. Вы думалі, што будзе дрэнна, вы паглядзіце на гэта. У нас тут расследаванне, у нас тут праблема меншасцяў, паўстанні нейкія, і зараз мы яшчэ бардэль адчынім. Так, мне толькі трэба выгляд свой ўсё яшчэ змяніць. Нейкі не рэвалюцыйны ён у мяне. Блин, не пушчаюць. Ульгарас, я тебе разумею, я нешта мяне падарвала сёння з раніцы а 4:00, і я, можа, агулам па тыпу 10-4-5 гадзін паспаў толькі. Не ведаю чаму, няма прычыны ніякай, просто прачнуўся і не змог заснуць. Не адолеў. Так, падрыхтоўваем наш план пранікнення у фабрыку. Бачце? Рыхтуемся. If I took this ramp really fast, the rollerblades. Ну, ачмурэць. Пранікненне на тэрыторыю фабрыкі, куды нам не дазволена. 3, 2, 1, go! Jump Так. this button to dodge the traps, if you can. Добра. Пакуль выглядае проста. А паскарэнне будзе, альбо мы так і будзем? Ага, ёсць паскарэнне па крыху. Тут была нават рытм гульня у сярэдзіне. Тут розны набор розных міні-гулін ёсць. І тут мультыплеер ёсць у ёй. Шкада, што стэлса, гэта не стэлс. На яго паглядзець у выкананні поні. Sonny, the bunnies will slow him down, but watch out yourself. Цэлая армія пухнастых. Оп, амаль трапілі. Ну так-то ритм можно было и поскорить. Поспеваем. Давай, амаль нагнали. Давай. Догоняем его.
Доставай стрельбу. Магічную. We will distract him, Sunny. Catch him! Magic or not, we couldn't leave our friends behind. Давай. Хутчэй. Наганяй його. Да, до тоннельчика Battletoads гэта яшчэ далёка. Толькі я не разумею, чаму я яго не наганяю. Ну, по типу, я нешта не так раблю, альбо павінен проста час прайсці. Why won't you ever stop? I was gonna say the same thing. Ну, без проблем. Не треба, так я усё, я на максимуме. Hey, it's okay. We are not going to. Мы не збираемся тобі нічого робити. Ми просто тебе у торбу посадим. No. We just want things to go back to normal. But that's what I want. The last months have been so weird and overwhelming. So much magic and strange ponies everywhere. I just... Sprout, change is hard. I'm normally not fond of things I can't control either. But sometimes change is a good thing, and it brings the best out of us if we open our hearts to it. Zip, your wings! Magic is coming back. Я нешта пропустил, Лепус? Выбач, про яку гульню гаворка? Альбо гэта сакрэтная інфармацыя? Like making a new friend. I guess I was being a little overdramatic, wasn't I? So, you're not У турму яго. mad at me? Buddy, as long as peace is back in Maritime Bay. We'll all be friends. And friendship is still magic. Hey, Sprout! I have an І idea that could share. паведамленне нагадала мне. Калі у вас ёсць... Опа, пачаўся Dance Battle. А, гэта ўсё? Окей. Літаральна гэта ўсё. Ну, рэальныя руднікі. Неблагі план. Што хацеў сказаць? Я не чакаў, што будзе канчатак гульні. Я думаў, тут будзе працяг. Там, блин, закручваўся, я думаў, сюжэт далей пойдзе з маяком гэтым. Так, усё. Ну, тут есть мультиплеер. Вось. Я так думаю, што разлік быў на міні-гульні. Ну, скажем так, гульня оверпрайс, карацей, не рекомендую, не бярыце за... У інтэрнэце можете знайсці пагуляць, але за стойку колькі яна каштуе? Яна каштуе 142 злотых. Полная цана. Не рекомендую. You can continue exploring Maritime Bay all you want. Так, можна даследаваць Maritime Bay. Чакайце, а што... А, гэта самы пачатак, альбо нейкае новае месца? Окей. Вось толькі. Што я хацеў сказаць? Выйшлі новыя бязглуздзіцы па The Long Dark. Першыя, і там гэта яны будуць не адні. Будзе як... Не адні, скажем так. Бязглуздзіцы выйшлі ўжо. Яшчэ паспею? Ужо не паспею. Ужо позна. Я ўзяў яе раней. Я ўзяў яе па зніжке па высокай даволі, але я ўзяў, ну, больш за 2 тыдні таму. Вось, таму мне атрымаецца.
Дык вось, пра што я? Бязлудзіцы можна паглядзець, яны ўжо даступны, але даступныя пакуль на кофі. Там нічога, просто знаходзіцца пост, вы можете перайсці зараз пасылачка ў чаце. Апошні пост, там ёсць пасылка на відэа. Поўнасцю яно на канале з'явіцца даступным, ну, яно і так усім даступна, просто толькі па спасылцы пакуль. Яно будзе даступна заўтра. Таму, калі жаданне можете паглядзець заўтра на канале, пабачыце, калі жадаеце паглядзець трошкі раней, вам прыйдзецца перайсці па спасылцы. Вось. Так што завітваю на свой YouTube канал. А ў нас, насамрэч, у нас звычайна займае разлік на тое, што пятнічны стрым будзе 3 гадзіны. Я шчыра не рыхтаваўся, што у нас будзе нешта, ну, па тыпу рэзка абрубіцца My Little Pony настолькі. Я думаю, хаця бы на 2,5 гадзіны гульня будзе. Вось. Таму альтэрнатывы. Зараз на ваше меркаванне, можа, запушчу апытанку. Мы можам прайсці Хайлікс, у якой хутчэй за ўсё засталася 1 гадзіна. Вось. Мы можам узяць што-небудзь з таго, што ў нас ужо было, альбо я зараз хутенька The Forest, можам The Forest глянуць. Я яшчэ зраблю зараз апытанку. Я просто думаю яшчэ зазірнуць у свой лонгліст, нешта, ну, не ў лонгліст, а нешта тое, што зараз усталявана. Паглядзець на кантраст. Мне падаецца прыкладна з адной гэтай самай групы гулін. Hellblade, я прапусціў стрымы. Ну, заўсёды ёсць запісы на канале. У мяне у Hellblade няма толькі другога праходжання поўнага з, ну, па тыпу, там ёсць пашыраная версія. Вось, я бы зараз гэтага не рабіў, бо трэба ўзгадаваць па сюжэтах, мне бы самому пераглядзець, каб апошнія моманты зразумець і параўнаць з... Там ёсць New Game Plus у другом Hellblade. Вось. Але запісы заўсёды можна паглядзець на Ютубе. Там ёсць архіў стрымоў усіх. Ну, усё, што ёсць, усе стрымы выкладваюцца на YouTube, яны там даступны. Так, што я? Давайте я пагляджу зараз яшчэ што-небудзь гэткае у мяне у бібліятэцы, можа, зараз